Невядомаму рыцару, загінуламу ў Мсціслаўскай бітве 4 лістапада 1501 года, знойдзенаму праз стагоддзе ў рацэ Віхра разам з яго даспехамі і з ушанаваннямі пахаванага на замкавай гары горада Мсціслава. Прысвячаецца. На радзіміцкіх землях, па горках шасці, паўстаў велічны горад Мсціслаў. Ласкай Божаю тут пачаў замак расці, непарушнасцю ён захапляў. Малады вершнік рыцар пры замку служыў, па-майстэрску валодаў мячом. На турнірах блістаў, даму сэрца кахаў, неразлучным быў сябрам канём. З ваярамі, братамі, плячом да пляча, колькі часу правёў у баях. Кожны раз з перамогай вяртаўся жывым да гнязда наш паранены птах. Толькі раны сышлі, ён за д'яблу каня, імчыць з ветрам, нібыта анёл. А над полем ізноў у прачуванні крыві з вышыні назірае арол. Над жалезным шаломам мільхалі мячы, конь пад вершнікам устаў на дыбкі. І пачаў рыцар слаўны галовы сякчы, колер хутка змяніўся ракі. Ён ускочыў на мост там, дзе воды віхры, праз імгненне паранены ўпаў. Без таго цяжкі меч стаў цяжэйшым разы, зразумеў, час смяротны настаў. Віхра цэлу ў даспехах схавала яго на паўтысячы доўгіх гадоў. Але мроіцца мне сёння і назаўжды.